Трэба зазначыць, што першыя два вершы першага раздзелу кнігі роду, першыя два вершы з гэтага тэксту святарнай традыцыі, і ўвогуле першыя вершы гебрайскай Бібліі, надзвычай складаныя для перакладу. І перакладаў, як мы разумеем, за гэтыя тысячагоддзі рабіліся на розныя мовы, гэтыя пераклады удакладняліся, мяняліся, але пэўным чынам яны напрацавалі некую традыцыю перакладу. І от гэтая традыцыя часам дапамагае наступным перакладчыкам, а часам замінае. І могуць узнікнуць і такія варыянты. Мы адразу упіраемся ў самыя першыя словы гэтага тэксту. Ось мы чытаем у перакладзе. На пачатку стварыў Бог неба і зямлю. Першы верш гэтага тэксту. Што тычыцца слова «берешит», яго, відаць, лепш не перакладзеш. Тут толькі трэба адзначыць, што корань гэтага слова «рош» – галава. Это значыцца у галавах. І яно азначае у гэтым кантэксце самы першы з усіх магчымых рухаў. Той рух, перад якім нічога не было. І з гэтым рухам, з гэтым словам «берешит» якраз Бог творцаў выходзіць на касмаганічную сцэну. Мы разумеем, што гэты Бог – это Бог, які стварае свет. Мы не ведаем, адкуль ён узяўся, мы не ведаем, як это прынята ў блізка сотнях бостваў, ніякай біяграфіі Бога. Мы не ведаем, хто ён такі, якія ў яго касмаганічныя ўласцівасці, якія ў характарыстыкі. Ён той, хто на пачатку стварае неба і зямлю. Але далей тэкст нам, відаць, яшчэ ускладняе задачу. Наступнае слова «бара», якое мы звычайна перакладаем «стварыў», можа азначаць і штосьці іншае. От яшчэ ў канцы 90-х гадоў навукоўцы пачалі сумнявацца ў значэнні «стварыў» для дзеяслова «бара». Вельмі вядомы бібліст Гелен ван Вольде прааналізавала усе 7 выпадкаў, калі слова «бара» сустракаецца ў першым раздзеле, а яно таксама адно з гэтых тэкстаўтваральных словаў, тое, што стварае гэты тахт, гэты рытм, эту дасканалую пульсацыю тэкста. Все 7 разоў пастаўленыя дакладна ў тое месца, у якое яно павінна быць. Прааналізаваўшы ўсе 7 ужыткаў, навукоўцы часам прыходзяць да высновы, што яно не азначае «стварыў». Для самога гэтага руху раблення ёсць іншыя лінгвістычныя сродкі. А «стварыў» можа азначаць «раздзяліў». У тым сэнсе, што адна гамагенная маса дзеліцца на дзве самастойныя касмаганічныя адзінкі. І тады, калі мы чытаем гэты верш на пачатку «Бог раздзяліў неба і зямлю», касмаганічная карціна мяняецца радыкальна. Яно можа быць прачытана і так, і так. Калі мы прачытаем яго як «раздзяліў», гэта будзе нашмат больш у адну лінію, у адну ідэю, у адно бачанне з месапатамскім вобразам стварэння свету, якое звычайна пачынаецца менавіта ад раздзялення неба і зямлі, альбо раздзялення двух акіянаў. Калі мы прачытваем «бара» як «стварыў», то мы маем тое, што потым у сярэднявечча было сфармулявана канцэптуальна як крэацыю экс нігілю, стварэнне з нічога. Таму што гэта сапраўды, это проста все пачынаецца гэтым пачаткам, калі Бог стварае неба і зямлю. Але што такое неба і зямлю? Калі мы проста прачытваем неба і зямлю, мы адразу бачым сабе дзве касмаганічныя адзінкі. Насамрэч, у гэтым вершы яны хутчэй прачытваюцца як адна цэльнасць, зноў-такі ў святле месапатамскай традыцыі, у адным з вельмі старажытных сумерскіх тэкстаў, які быў добра вядомы, добра вывучаўся на ўсім Блізкім Усходзе і, безумоўна, быў вельмі добра вядомы біблійным аўтарам, гаворка вядзецца пра паняцце анкі. Ан – гэта па-сумерску неба, кі – гэта па-сумерску зямля, анкі – гэта неба, зямля, гэта весь сусвет. Это адзін цэльны сусвет, які унутрана падзялябельны на неба і зямлю. Тут у гэтым гебрайскім тэксце, калі мы чытаем, што Бог «бара эт ха шамаем ве эт ха арец»,
Шамаем гэта неба, Эрец гэта зямля, гэта не ёсць самастойнае неба і самастойная зямля. Пра іх гаворка будзе потым у тэксце. А тут гэта зноў шамаем вэрец, тха-шамаем тха-арец, гэта вот гэтае цэльнае неба-зямля, гэта весь сусвет. І так як арганізуецца гэты тэкст, першы верш, першы сказ сканчаецца на слова зямля, другі сказ пачынаецца словам зямля. Яны стаяць у імгненным судатыкненні адно з адным. Мы бачым, што берешит bara Элохим эт ха-шамаем вэт ха-арец, вэ-ха-арец, хайта, тохва буху і так далей. Значыць, што на пачатку стварыў Элохим неба і зямлю, і зямля была такая і такая. А якім было неба? І вот якім было неба, застаецца па-за межамі гэтага аповеду. Фокус будзе на зямлі. І гутарка будзе пра тое, што адбываецца з зямлёю. І ў гэтай зямлі потым будзе створанае неба, і потым будзе арганізаваная ўласна зямля, аддзеленая ад водаў. І такім чынам мы можам прачытваць першы верш як частку аповеду, а не як тытул да яго, не як такое вот прадчуванне таго, што будзе далей, а менавіта як першы жест стварэння, першы акт стварэння, стварэння вот гэтага цэльнага неба-зямлі. І гэтае неба-зямля зноў-такі унутрана падзялябельнае на нябёснае, боскае, нябачнае, непазнавальнае, неспасцігальнае, якое застаецца па-за межамі аповеду, і тое, што будзе зямное, чалавечае, матэрыяльнае, якое падлягае пэўным законам, якія можна і трэба спасцігаць.